Вітаю вас, мае сябры. Добрага вам каляднага вечару. Звычайна усе самыя сапраўдныя цуды здараюцца падчас каляд. Канешне, у іншыя дні таксама адбываюцца нейкія добрыя справы і цуды, але ж самыя таямнічыя, добрыя і светлыя цуды адбываюцца менавіта пад каляды. Аб гэтым мы даведаемся, калі пачнём чытанне сённяшняй кніжкі, якая так і называецца «Калядныя цуды». Аўтар гэтай кнігі Дмітрий Мікалаеў, а малюнкі да яе стварыла знакамітая беларуская мастачка Анастасія Балыш. Дык пра што ж гэта кніга? У адным маленькім горадзе, можа, нават это наш горад Барысаў, а можа, які іншы, у адным самым звычайным доме мясціўся паддашак. Паддашак – гэта чардак. Вось я вам зараз пакажу прыгожы малюнак, які стварыла Анастасія. Сапраўды таямнічы дом. І ў ім паддашак. Што ж адбывалася ў гэтым паддашку? Там было шмат усялякага ламачча, сярод якіх была і скрыня з дзіцячымі цацкамі. Даўно ўжо з імі ніхто не гуляў, яны пакрыліся пылам і толькі раз у год пад каляды ажывалі. І пачыналі ўспамінаць, як калісьці дзеці гулялі з імі, шанавалі жывыя зносіны, збіраліся ў каго-небудзь у хаце ды гулялі з гэтымі цацкамі. Былі ў гэтай скрыні і пузаты самавар, і самадзельная лялька, і драўляная машынка, і мядзведзік, і самалёцік. І так яны гаравалі, успамінаючы аб мінулым, пакуль аднойчы баявы самалёцік рашуча не прамовіў. А ведаеце што, сябры? Хоць нам ужо нямала гадоў, але ж мы яшчэ жывыя. Хай ляжым на паддашку ўжо доўга-доўга. Ой, колькі цацак было зроблена пасля нас, толькі ад іх ужо і не засталося і следу. А ведаеце чаму? Чаму? Здзівіліся астатнія цацкі. Бо зроблены мы ж з душой, сказаў самалёт. І ў кожнага з нас укладзена часцінка чалавечай душы. Самае важнае ў жыцці рабіць усё з любоўю. Гэта можа і так, але цяпер мы нікому не патрэбны. Абурана вымавіў самавар, падкідваючы ўверх клубы самай сапраўднай пары. А вось і няпраўда, запярэчыў самалёт. Я ўпэўнены, што вельмі хутка знайду сабе сапраўднага сябра, бо я веру ў калядныя цуды. О, і мне падаецца, што вельмі хутка нешта павінна адбыцца, залапатала лялька, уважліва аглядаючы паддашак. Я веру, што мы патрэбныя людзям, а сучасныя цацкі хоць і ярчэйшыя за нас і прыгажэйшыя, але ж яны як робаты. Разумееце? А што, уласна кажучы, вы маеце супраць робатаў? І павольнымі роўнымі крокамі сапраўдны робат з ключом на спіне выйшаў на сярэдзіну паддашка. Я, як і вы, таксама хачу быць шчаслівым. Я ж не вінаваты, што я нарадзіўся робатам. Сябры, досыць гэтых сварак звадак, важна перапыніў прэчку самавар. Кожны ў свеце мае права на шчасце, толькі трэба верыць у цуды. А калі улічыць, што сёння калядная ноч, калі здзяйсняюцца ўсе мары. А хто ж будзе выконваць нашы жаданні? Першай пацікавілася лялька. Так, хто? Я, і толькі я, пачуўся аднекуль дзівосны, мілы галасок. Хто гэта? Здзівілася машынка. Я калядная фея. Я бачу вас, што вы вельмі добрыя і вельмі шчырыя, і я пачула вашы жаданні. Але ж мы нічога не казалі. А я на тое фея, што я магу вашы жаданні адчуваць, нават калі вы нічога не будзеце казаць. Мяне цікавяць толькі добрыя думкі і думкі добрых людзей. Таму я і прылетаю да такіх людзей. І калядная фея паабяцала гэтым цацкам падараваць сапраўдную казку
бо яны прыходзяць толькі да тых, хто шчыра верыць у цуды, і тым, хто гэтых цудаў варты, і тым, у каго свеціцца вочы дабрынёй. А ў гэты час у пакоі гэтага дома мама, пяшчотна гладзячы па галаве маленькую дзяўчынку, укладвала яе спаць. Але дзяўчынка ўпарцілася, бо разумела, што у гэту калядную ноч здараюцца сапраўдныя цуды, і не хацела зусім іх праспаць. Яна пачала матулю распытваць пра тое, якія цацкі былі ў яе дзяцінстве. І матуля тут успомніла, што больш за ўсё на свеце яна любіла гуляць з лялькай, якую сшыла ёй матуля, бабуля гэтай дзяўчынкі. І калі напрыканцы дзяўчынка ўжо заснула, мама выйшла з пакоя дзяўчынкі і звярнулася да свайго мужа. «Ты ведаеш, я нешта прыдумала», – загадкава прамовіла высокая прыгожая жанчына. «Памятаеш, я неяк распавяла дала табе пра паддашак, пра тое, як гуляла там у дзяцінстве, а яшчэ пра цацкі, якія там ляжаць». «Ну, канешне, памятаю», – адказаў ён. «Дык вось, цяпер я дакладна ведаю, чаго жадае наша дачка ў падарунак на каляды. Хоць яшчэ учора была цвёрда ўпэўнена, што ў яе ўсё ж ёсць. І добры тэлефон, і шмат моднай вопраткі, і безліч сучасных цацак. Аднак гэтае багацце не робіць яе шчаслівай. Ведаеш, сапраўднае шчасце – гэта ўмець бачыць у звычайных з'явах самыя сапраўдныя цуды, радавацца прыгожаму світанню, малочнаму туману за акном і нават восеньскаму дажджу, які так пацешна тарабаніць па падаконніку. Што такое шчасце? Думаю, калі чалавек робіць добрыя ўчынкі, калі проста усміхаецца людзям, калі заўважае вакол сябе толькі добрае. Навакольны свет на самай справе такі прыгожы, але толькі ад нас залежыць, якім ён будзе заўтра. Так што давай зараз залезем на паддашак і ўпарадкуем усё, каб заўтра зладзіць там вялікае і шумнае дзіцячае свята. Паклічам дзяцей з двара і адсвяткуем каляды з чарадзействам і падарункамі. Ты ўяўляеш, як яны ўзрадуюцца? Хіба гэта не шчасце? Невялікае шчасце бачыць вялікія, вясёлыя вочы дзяцей. Я заўсёды ведаў, што ты не толькі прыгожая, але і мудрая жанчына. Не варта чакаць цудаў ад кагосьці, калі можна зрабіць іх самому. Ну што, палезлі на паддашак? Цацкі, пачуўшы, як адкрываюцца са страшэнным рыпеннем дзверы, замерлі, але разумеючы, што наогул нешта адбываецца. Ужо даволі шмат гадоў яны ляжалі самі сабе ў адзіноце, пакрываючыся вялікім пластом пылу у чаканні цуду. І няўжо ён хутка адбудзецца? Ну дык давай ужо, неўзабаве пачуўся жаночы голас. Ого, тут нават самавар ёсць, здзіўлена прабачыў мужчынскі голас. Я ж табе распавядала пра яго, няўжо забыўся. А вось і моя лялька. Глядзі, якая яна мілая. Цікава, што яна робіць на падлозе? Падняўшы яе, жанчына пяшчотна праціснула цацку да грудзей. Ой, тут так жудасна, брудна, холадна, сказаў мужчына. Можа, лепш мы заўтра з раніцы прыйдзем? Ніякіх заўтра, рашуча адрэзала жанчына. Памятай, усе справы трэба заўсёды рабіць адразу. Таму давай ідзі за венікам, за анучамі, а я пакуль пачну парадак наводзіць. Божухна, ўсклікнула яна крыху пазней. Колькі ж тут цацак? Трэба іх абавязкова адмыць і раздаць у добрыя ручкі. Нядобра, каб цацкі валяліся ў пылі. Ох, нядобра. Цацкі ўзрушыліся ад радасці, што іх вымылі. Але ж цуда пакуль усё роўна не адбывалася. І яны ўжо падумалі, што фея іх падманула. Але тая з'явілася ўжо ў залацістай сукенцы і ўпэўніла іх, што заўтра адбудзецца чарговы цуд, які людзі стварылі сваімі рукамі. А раніцой дзяўчынка Лёля расказала сваёй маме, што яна бачыла сон, як быццам яна гуляла з матулінай той лялькай, якая была ў яе дзяцінстве. І мама сказала, што ўвечары
яе, Лёлю, і яе браціка Федзю чакае сюрпрыз і прапанавала ім сабраць дзетак з іхняга двара. Канешне, гэта была такая добрая ідэя, і Федзя і дзяўчынка Лёля, яны ўсё маме дапамагалі ў гэтым. Абегалі ўсе дамы, пад'езды і ўсіх дзяцей папярэдзілі, каб яны прыйшлі да іх у госці. Адчыняючы дзверы у калядны дзень, мама раптам адчула лёгкае хваляванне. Гэта было незвычайнае пачуццё з пахам таямнічасці, чараўніцтва, падфарбаванае кропелькай стомленасці. Колькі за апошні час было зроблена спраў. Добра, што Федзі з Лёляй дапамагалі. Яны ўсёй сям'ёй дружна ўпрыгожвалі паддашак, вешалі гірлянды, расстаўлялі прынесеныя з дому цацкі, якія ляжалі без справы, а яшчэ дапамагалі папу будаваць стол са знойдзеных у куце дошак. А тым часам фея, якая сядзела на самай верхняй паліцы, задаволена усміхалася. Яна бачыла, якім гненна мяняецца калісьці закінуты і нікому не патрэбны паддашак. Цяпер гэта ўжо быў мілы і утульны паддашак, і хутка тут будуць гуляць шчаслівыя дзеці, будуць чуваць іх дзіцячыя галасы, гучаць вясёлыя спевы і раздавацца гучны смех. Хіба гэта не сапраўдны цуд? І што самае галоўнае, усё гэта хараство створана сіламі самых звычайных людзей, без усякай магіі. Чалавеку многае пад сілу, калі ён гэтага жадае. Свята атрымалася ў дзяцей на славу. Дзеці весяліліся, удзельнічалі ў конкурсах, пілі гарбату з цукеркамі і каляднымі булачкамі. І ніхто з дзяцей не застаўся без падарунка. Усе цацкі знайшлі сабе новых гаспадароў. І зараз кожныя выходныя дні дзеці збіраліся ў паддашку, дзе стала цёпла і утульна, дзе здзейсняюцца сапраўдныя цуды, створаныя простымі людзьмі. Мы ж ведаем, якім будзе наш свет сёння, а заўтра якім ён будзе. Гэта многім залежыць ад нас. Можа, даже у вялікай ступені ад нас. Вось такая прыгожая казка, такая, калі патрэбна верыць у цуды. Я некаторыя вам пакажу яшчэ малюнкі з гэтай кнігі, створанай Анастасіяй Балыш. А таксама раю вам набыць эту цудоўную кніжку і ў падарунак сваім дзецям, і ўзяць яе ў бібліятэцы для пачытання, таму што мы сёння пачыталі і зразумелі, што цуды можна ствараць і сваімі рукамі, толькі калі вельмі гэтага захацець. Добрага вам каляднага вечару, і няхай вашы думкі, вашы задумкі, хай яны здзейсняюцца ў гэту прыгожую калядную ноч. Жадаю вам здароўя і мірнага неба над галавой. Дзякую за ўвагу.